Малюнки родныя і з'явы. Як вы мне любы, як цікавы, як часта мілай чарадою вы устаяце перада мною. Вітаю, шановне спадарства. Мяне зовут Максим Гаўрэс. Я блогер, паэт, музыка і акцёр. Мы з вами працягваем наши паэтычныя вандроўкі па Беларусі. І цяпер мы знаходзімся ў горадзе Мінску. За мной літаратурны музей Якуба Коласа. Гэта мемарыяльны дом-музей. Ключовым тут з'яўляецца слова «дом». Гэта сапраўды дом, у якім жыў народны паэт Беларусі Якуб Колас. Жыў тут з 1945 года, і пасля яго смерці тут быў зроблены спачатку літаратурны музей, а на стагоддзе з дня нараджэння паэта тут былі зробленыя мемарыяльныя экспазіцыі. Захаваліся кабінет паэта у арыгінальным выглядзе і таксама іншая мэбля, сцены, ўсё з тых часоў, калі тут жыў паэт. У гэтым музеі вы можете пазнаёміцца як з творамі паэта, так і з гісторыяй ягонага жыцця. Апроч гэтага, у музеі адбываецца вялікая колькасць імпрэзаў і мерапрыемстваў. Тут адбываюцца майстар-класы, канцэрты, тэатральныя пастаноўкі і нават начныя квесты. За усімі афішамі і анонсамі гэтых мерапрыемстваў вы можете сачыць у сацыяльных сетках музея. А цяпер давайте зойдзем менавіта ў сам музей. Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Не раз утомлены дарогай, жыццём вясны маёй убогай, к табе я ў думках залятаю. І там душою спачуваю. Дадзены музей з'яўляецца галоўным, а яму ў сваю чаргу падпарадкоўваецца філіял Мікалаеўшчына. Гэта 4 музеі, якія знаходзяцца ў ваколіцах горада Стоўбцы. Першы музей, музей Акінчыцы, гэта месца, дзе нарадзіўся паэт. Другі музей, музей Ласток. У гэтым месцы сям'я паэта пражыла некалькі гадоў у перыяд ягонага дзяцінства. Трэці музей, музей Альбуць. Гэта тое самае парэчча, якое апісвае паэт у паэме «Новая зямля». Тут Якуб Колас правёў залатыя гады свайго дзяцінства. І апошні філіял, філіял Смольня, які належаў сваякам паэта. Тут Якуб Колас пражыў некалькі гадоў свайго дарослага жыцця. А зараз запрашаю вас адправіцца ў вандроўку ў горад Стоўбцы, філіял Мікалаеўшчына. Паехалі! Дзень добры, шаноўнае спадарства. Рады вітаць вас на музейнай сядзібе Акінчыцы, мясціне, дзе нарадзіўся народны паэт Беларусі Якуб Колас. І я, навуковы супрацоўнік філіяла Мікалаеўшчына, Шаіль Ольга Мікалаеўна, гатова расказаць вам аб гэтай падзеі ў гісторыі нашай беларускай літаратуры і аб жыццёвым і творчым шляху нашага народнага песняра. Мы з вами знаходзімся на філіяле Мікалаеўшчына, філіяле літаратурнага музея Якуба Коласа. 13 жніўня 1956 года, калі памёр Якуб Колас, адразу была прынята пастанова беларускага ўрада аб увекавечанні яго памяці. І адным з пунктаў гэтай пастановы было аб адкрыцці памятных сядзіб на малой радзіме Якуба Коласа на Стаўбцоўшчыне. Заходзьце, Максим, долучайтесь до нашай экскурсіі. Дзень добры. Вось і наш філіял Мікалаеўшчына так выглядае. А мы сёння з вами знаходзімся на сядзібе Акінчыцы. У Акінчыцы сям'я Міцкевічаў прыехала 1 красавіка 1881 года. Тата тут атрымаў пасаду лесніка. Вось і тут у Акінчыцах 3 лістапада 1882 года у сям'і Міцкевічаў нарадзіўся 3-й хлопчык, якога назвалі Костусі. Это будучы народны паэт Беларусі Якуб Колас. Запрашаем вас наведаць сядзібу Акінчыцы, паглядзець, што тут у нас ёсць, і ўсё, што ёсць, яно звязана з імем народнага паэта. Цякла тут з лесу невялічка, травой заросшая крынічка, абодва берагі каторай лазняк, ракітнік абступалі, бруіліся ў цяньку іх хвалі, і ў луг чуць значную разорай ішлі спакойнымі з чаротаў, рабілі многа заваротаў, аж покі у Нёман не ўцякалі.
Ну вось, шаноўнае гаспадарства, мы з вамі прыехалі на сядзібу Альбуць. Калі казаць пра сям'ю Міцкевічаў, то яшчэ пасля Акінчы, дзе мы з вамі ўжо пабывалі, яны жылі ў Мікалаеўшчыне, потым у Ластку 5 год, а ў 1890 годзе лесніка Міхала Міцкевіча перавялі вось сюда на працу ў Альбуць. Вось такая прыгожая тут прырода, такое ўсё, хоць сям'я не вельмі хацела пераязджаць на новае месца, но тым не менш, гэту прыгажосць яны, пражыўшы тут некалькі дзён, сталі заўважаць. Ну вось калі паглядзіце, Максім, як тут усё ў нас цудоўна. Вот і запрашаю вас на сядзібу Альбуцкую. У Коласа гэта парэчча. Тут на лесніковай сядзібе, шаноўная, мы можам з вамі пабачыць гумно, захавалася, якое адрэстаўраванае з тых часоў, з усімі начыненнямі, якія былі ў гумнах таго часу. З гэтага боку адрына або хлеў, цяпер у нас стылізаваная хата, бабулі-знахаркі, дзе гасцей мы можам папаіць гарбаткай з лекавымі раслінамі. Вось. Ну, а перад намі хата-сядзіба, лесніковая хата, у якой жыла сям'я Міцкевічаў, дзе падрасталі дзеткі, тут ужо 9 дзетак жыло ў гэтай хаціне. Калі сюда прыехалі Міцкевічы ў 890 годзе, хата была старая, але на вялікі жаль у 1891 годзе гэта хата старая згарэла і пабудавалі вось такую хату. І хоць яна з'яўляецца адноўленай сядзібай, зроблена ў такіх жа самых памерах, у якіх была ў тыя часы, па чарцяжах, якія захаваліся ў ардынацыі Радзівілаўскай. А потым мы з вамі пройдзем далей і паглядзім цудоўнейшыя дубы альбуцкія. Дубы, якія надаюць моц і сілу чалавеку, калі іх абняць. А разумееце, гаспадарства, каб абняць той дуб, трэба 5 альбо 6 чалавек. Это вам не проста так. Вось такая у нас тут прыгажосць. Пасека леснічоўская, пчолкі, птушкі. У нас у любую пару года тут прыгожа. Вясной, летом, восенню, калі ўсё жоўтае. Прыязджайце, паглядзіце на свае вочы, якая у нас тут прыгажосць. А яшчэ самае галоўнае, што вся гэта прыгажосць авеяна творам «Новая зямля», таму што гэта альбуцкая сядзіба, гэта ўсё у новай зямлі, як прапісана. Поэтому паглядзіце, прыедзеце дадому і прачытаеце новую зямлю. Парэчча слаўная мясціна, куток прыгожы і вясёлы. Як мора лес, як неба долы, зіхціць у кветках лугавіна. А колькі ягад і парэчак, як пахне мёдам поля грэчак, калі пачнуць яны свісці. Ну як тут пчол не завясці? Ім столькі выгад тут, прастор. Ну вось, Максім, мы з вамі прыехалі на сядзібу Смольня. Сям'я Міцкевічаў пераехала сюды пасля вялікага пажару у Мікалаеўшчыне, дзе яны жылі ў 910 годзе, пабудавалі тут сваю асабістую хату. Дарэчы, гэта было 8-е месца іх жыхарства. 8-я. І толькі першая асабістая хата, таму што ўсе астальныя хаты гэта было або службовае, або арэнднае жытло. Колас у гэты час сядзеў у турме з 908 па 911 год за ўдзел у настаўніцкім з'ездзе, які тут у нас на Нёмане на прыстанцы адбываўся. Прыехаў сюды ў верасні 11 года, уяўляеце, бядота, галота, пасля пажару сям'я. Пайшлі ў лес з дзядзькам Антосем, накапалі дрэў, і там у нас расце ліпка такая цудоўная, гэта пасаджаная рукамі Коласа. Вось якая прыгажосць. Вось сядзіба, дзе жыла сям'я Матуля, дзядзька Антось, малодшыя браты, сёстры, дзе Колас часта бываў у гасцях. Колас апошні раз тут быў у гэтай сядзібе 30 красавіка 56 года з сынам Данілам, з Максімам Лужанінам, які быў яго сакратаром. А тут у гэты час пасляваенны жыў малодшы брат Коласа, Іосиф Михайлович Міцкевіч, са сваёй сям'ёй. Вось, і ведаеце, як казаў, так любіў гэтай мясціны, казаў, што вось я, Юзік, да цябе прыеду паміраць, лягу на ганачак, буду глядзець на Нёман, і вось в такой цудоўнай прыродзе буду тут жыць. А Нёман тут у нас вось праз 200 метраў за плотам. Тут жа у нас не проста сама сядзіба, а героі твораў Коласа у нас тут, вот бачыце, Максім, вось мы тут такія квесты праводзім. Мы знаходзімся ў хаце, дзе ўпершыню ў жніўні 1912 года сустрэліся нашы два будучыя класікі беларускай літаратуры Янка Купала і Якуб Колас. Гэта была іх першая сустрэча, якая палажыла пачатак доўгаму 30-гадоваму сяброўству.
Колас прыехаў сюда на летнія вакацыі. Тут жыла матуля, дзядзька Антось, вось прыехаў сюда ў Смольню і напісаў пісьмо Янку Купалу, з якога да гэтага часу не бачыў ні разу, толькі ліставаліся, што прыязджай, калі ласка, вот я буду тут. Даедзеш да Стопца, возьмеш балагола і прыедзеш у Смольню. Купала, кажуць, сышоў з поезда на вакзале чыгуначным, пашкадаў грошы на балагола, на извозчыка і пашоў пешшу. Ідзе па чужым лесе, па ўсяму. Вось, але пацягнула вельгаццю, Колас яму казаў, што побач нёман. Вось звярнуў, насустрач, казаў, выскачыла сабачка, за ім выйшла жанчына, гэта матуля была Коласа. Ён казаў, я Янка Купала. Купалу вельмі любілі ў сям'і Міцкевічаў. Вось запрасіла яго, Коласа не было дома, гуляў там у Мікалаївшчыне ў знаёмых. Сестра прыбегла, і Колас потым пісаў у спамінах, сказала, толькі 3 словы, прыехаў Янка Купала. Вось, ну, Колас прыйшоў, і вось тут яны сустрэліся, канешне, за гасцінным сталом. Гэта вот сустрэча палажыла пачатак доўгаму 30гадоваму сяброўству гэтых двух вялікіх народных паэтаў. І Колас заўсёды казаў, калі казалі, што мы спаборнічалі з Купалам, не. У нас кожнага была сцяжынка, а гэта сцяжынка склалася ў вялікую дарогу, вялікую сяброўскую дарогу. Вось такая цудоўная сустрэча адпершыню адбылася ў гэтай хаце. Мой милый Янка, мой Купала, у агульны вір нас доля ўгнала. Чаму часінай тою мы не спаткаліся з табою, каб стол сялянскага банкету развесяліў душу паэту?